Міхась Янькоў. Урывак з апавядання Васількі. Мікоўка подцягнуўся весь, сцягся ў прудкі камяк і ў мгненні вока апынуўся ля самых вокон машыны. «Наце ж вам! За маці! За сястрычку маю!» Ён проста перакінуў акно нейкі скрутак, загорнуты ў газету. Аслябляючы слуп агню і жалеза, адкінуў яго далёка на прыдарожны пыл. Выскалі ў шыпеністыя храпы, уздыбіліся коні. Пазляталі шапкі з коннікаў, сёй той бараніўся вобзем. Чуліся разгубленыя каманды. З перакошанымі ад страху тварамі беглі салдаты, з насілкамі, з лапатамі. Рэшэткі машыны дагаралі на дарозе. Дыміліся, тлелі чорныя мундзіры на каменях. Да Мікоўкі падскочыў спешаны конік, сівы нямецкі вахмістр. Ён выстреліў у Мікоўку некалькі разоў, а потым, нібы спужаўся чагосьці, падаўся да тых, хто расчашалі дарогу, пасыпае яе пяском. Мікоўка уже не чуў гэтых стрэлаў. Яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам ён углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да думак сваіх былых. Не змаглі сцерці з твара яго і жалеза, і агонь, сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач з ім ляжала торбачка з расчушчаным пад салдацкім ботам пеналам. І выпалі з-за пазухі запазнелыя восеньскія васількі. Блакітнымі васількамі адцвяталі і вочы хлопчыка.